jednej, Synowi swojemu nas polecy, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością żywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik placzący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Pomoc Boża, opieka Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa niech będą zawsze z nami, teraz i zawsze i na wieki wieków. Padnijmy na twarz, uderzmy czołem, tu chrześcijanie zebrani z polem, z pokorą szczerą. Przed Zbawiciela straszną ofiarą błagamy Ciebie. Udziel czas blogi, błogosław nasze. Daj zdrowie, miłość, pokój i zgodę, a duszom w czyśćcu wieczną ochlodę. Niech dobroć Twoja przez tę ofiarę świętą ołtarza padamy na twarz Tyś
Przyjm nas w ofierze. Przytul strapionych pod skrzydła swoje. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, переживаем сегодня 13-ю неделю перыяду звыклага. Традыцыйна ў нядзелю збіраемся на святой імшы, каб як адна парафіяльная сям'я праслаўляць Пана Бога, таксама дзякаваць Яму за ўсе ласкі і дабрадзействы, якія атрымалі, і заносіць тыя просьбы, малітвы, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Я гэтую імшу традыцыйна ахвярую інтэнцыі ўсіх парафіян, давяраючы кожнага з вас апецы Пана Бога, просячы патрэбныя ласкі і благаслаўлення для кожнага парафіяніна. Таксама сёння ў нашай парафіі вялікая радасць, таму што праз сакрамент хросту да супольнасці парафіяльнай далучацца новыя сябры, таксама для паўсюднага касцёла, якія праз адраджэнне з вады стануцца новымі членамі касцёла. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Чаго просіце ў касцёла Божага для сваіх дзяцей? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус. Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі? Дарагія дзеці, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю. Я ад яго імя пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, albowiem tylko Tyś jest święty. Módlmy się. Boże, Ty przez laskę przybranie uczyniłeś nas dziećmi światłości. Nie dopuść, abyś nas ogarnęły ciemności błędu,
lecz spraw, abyśmy żyli w blasku Twojej prawdy przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання другої книги Володарстваў. У пэўны дзень Елисей праходзіў праз Шунам, і была там багатая жанчына, якая настойліва запрашала яго спажыць хлеба. Таму кожны раз, калі б не праходзіў міма, заходзіў туды спажыць хлеба. І сказала она свайму мужу: «Вось пазнала я, што той, хто праходзіць міма нас, ён святы чалавек Божы. Зробім невялікую мураваную святліцу і паставім яму там ложак і стол, і лаўку, і свяцільнік. І калі ён будзе прыходзіць да нас, няхай заходзіць туды». Аднойчы ён прыйшоў і зайшоў у святліцу, і лёг там, і сказаў: «Што ж зрабіць для яе?» І сказаў Гіезій, слуга ягоны: «Дарэчы, у яе няма сына, а муж яе стары». І сказаў ён: «Пакліч яе». Той паклікаў яе, і яна стала ў дзвярах. І сказаў Елисей: «Праз год у гэты самы час ты будзеш трымаць на руках сына». Гэта Слово Божае. Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Na wieki będę. Błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Cieszą się zawsze Twym imieniem. Twoja sprawiedliwość ich wywyższa. Na wieki będę. Bo Ty jesteś blaskiem ich potęgi, a przychylność Twoja dodaje nam mocy. Bo do Pana należy nasza tarcza, a Król nasz do świętego Izraela. Читання послання святого апостола Павла до рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную хрысціліся? Дык вось мы пахаваныя разам з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху,
а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Хрысце Езусе. Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Jesteście królewskim kapłaństwem, świętym narodem. Ogłaszajcie dzieła potęgi tego, który was wezwał do swojego przedziwnego światła. Pan z wami. I z duchem twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Єзус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маті больш, чим мяне, не варте мяне. І хто любить сина ці дачку больш, чим мяне, не варте мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варте мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў сваё жыццё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, прымае мяне, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Сядзем на хвілінку. Можа, дакладна некалькі слоў, бо сёння ў нам якосці і горача, праўда. Ось. І літургія будзе крыху даўжэйшая, таму што іх рост. Мои дарагія, сённяшняя літургія слова, можа, канкрэтна Евангелія, досыць складаная, на пэўны погляд, для такога разумення, таму што, хто любіць бацьку ці маці больш, чым мяне, не варты мяне. Хто любіць дачку ці сына больш, чым мяне, не варты мяне. Досыць такія радыкальныя словы Езуса Хрыста, але, напэўна, калі мы так пастараемся над імі паразважаць, яны не нясуць якогасьці, праўда, адмоўнага настаўлення да любові бацькоў альбо любові да дзяцей. Езус Хрыстос гаворыць зусім штосьці іншае. Ён кажа, што любоў да Бога павінна перавышаць тую любоў, якую мы маем у сваім сэрцы да нашых блізкіх, да бацькоў, да дзяцей. Бог тут нам гаворыць пра адпаведную іерархію каштоўнасцей, як яна павінна выглядаць у нашым жыцці. І каб зразумець гэту іерархію, можа, варта было б сённяшняе Евангелие разглядаць у святле другога чытання, дзе мы пачулі, што ўсе мы ахрышчаныя ў Езуса Хрыста ў смерць яго ахрысціліся, каб, як і ён, уваскрос і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Словы Езуса Хрыста трэба разглядаць у кантэксце галоўнага паклікання чалавека, менавіта паклікання да вечнага жыцця. І яно, напэўна, перавышае ўсе адносіны. Езус Хрыстос кажа пра тое, што кожны
У кожны момант свайго жыцця мы павінны бачыць галоўную мэту нашага паклікання, а менавіта жыццё вечнае, паклікання да вечнага жыцця. І Бог не забараняе нам, праўда, любіць нашых блізкіх. Але Бог кажа, што гэтай любоўю не можна апраўдываць нехрысціянскага жыцця. Любоўю да бліжніх, альбо, можа лепш сказаць, не толькі любоўю да бліжніх, таму што тут закранаецца такія моманты, которые мы у жыцці лічым такімі святымі, праўда, бо многія скажуць, што любоў да бацькоў гэта святая. Любоў бацькоў да дзяцей гэта таксама святая любоў, праўда? І Бог гаворыць, што не можна ніякой кольвек рэчай апраўдываць нехрысціянскія паводзіны. Іншымі словамі, мы прызнаемся да Бога, а менавіта так пастаўленае пытанне, хто не бярэ свайго крыжа, хто любіць гэты свет больш, чым Бога не годны мяне. Бог кажа, што вось гэты момант пайсці за ім, момант прызнаць Езуса Хрыста Панам і збаўцам нашага жыцця, ён павінен быць досыць радыкальны, і ён павінен быць не толькі на словах. Нема аніякай рэчы ў гэтым свеце, якой бы мы маглі апраўдаць нехрысціянскае жыццё. Можа, іншымі словамі скажам прасцей, нема ніякай рэчы ў гэтым свеце, якой можна было б апраўдаць грэх. Мае дарагія, і гэта тая галоўная думка, якую Бог сёння даносіць да нас. І паверце, кожнае апраўданне грэху якімісьці узнёслымі ідэаламі, гэта нішто іншае, як чарговы грэх. Гэта нішто іншае, як крыўда, учыненая чалавеку. Мае дарагія, я вам прывяду досыць такі просты прыклад. Некалі у мяне здарылася такая размова на споведзі. Можа, кантэкст крыху, бо быў такі момант, я на пропаведзі тлумачыў пра, не знаю, грахі другіх людзей, удзел у грахах другіх людзей. І я тлумачыў пра тое, што калі мы пад'южваем кагосьці да граху, альбо дапамагаем яму грашыць, мы таксама маем удзел у гэтым граху. Ось. І як прыклад я выбраў такую простую сітуацыю, бо зноў ж такі некалі спатыкалася ў жыцці добрая мама, дачка зацяжарыла, маладая, незамужняя, і добрая мама парадзіла зрабіць аборт. І я тлумачыў, што мама таксама мае такі самы грэх. Таксама як, напрыклад, калі сумеснае рашэнне ў сям'і, муж, жонка, гэта супольны грэх, і кожны павінен з яго спавядацца. І вось адна жанчына паслухала гэтай маёй пропаведзі і прыйшла да мяне на споведь і тлумачыць, кажа: проша ксендза, але ж я клапацілася пра дочку. Я ей, кажа, жыццё захавала. Бо што б яна рабіла тады? І разумееце, я не патрафіў ёй растлумачыць на споведзі, што яна не дапамагла свайму дзіцяці. Я не патрафіў ей растлумачыць. Яна сказала: не, гэта не так. Сітуацыя выглядала так. Вы растлумачылі, што з гэтага трэба спавядацца, я спавядаюся. Але ўнутры яна была пераканана зусім іначай. Якойсьці сваёй мерай разумення любові да другога чалавека яна парушала запаведзі Божыя. І гэта было не слабасць, не нават той момант, як чалавек кажа: ай, зраблю, потым паспавядаюся, разумею, што дрэнна. Не. Яна ўнутры была пераканана, што яна робіць добра. І, мае дарагія, вось гэта тое, пра што сённяшняе Евангелие. Гэта той момант, калі ў галаве чалавека адбываецца якаясьці такая дэфармацыя.
калі мы вось гэтае сваё разуменне ставім вышэй Божага наказу. І ніякая сіла нас не патрафіць. І, ведаеце, сітуацыя выглядала так, што гэтай жанчыне жыццё растлумачыла, а можа, скажем, Бог растлумачыў пасля, у далейшых гадах, што яна не мела рацыю. Напэўна, яна з часам зразумела гэта, але не ў той момант. Таму, мае дарагія, вось гэта іерархія каштоўнасцей. Часам в нашым жыцці нам здаецца, што мы тут лепей зробім. Калі мы зробім па-свойму, то будзе гэта крыху лепей, неж згодна з Божымі наказамі. Лепей для ўсіх, для нас, для блізкіх, для кагосьці яшчэ. Мае дарагія, і вось гэта той момант, пра які Бог кажа: павер не. Павер так, як будзе, як просіць зрабіць Бог, будзе лепей. І вось гэта той момант, у які мы чуем, калі хто не бярэ свайго крыжа. Вось гэта прызнанне таго, што я хрысціянін, я іду за Богам, яно можа часам несці гэты крыж у жыцці. Яно можа чалавека чагосьці нават пазбавіць. А больш таго, я скажу, гэта штосьці, яно можа быць вельмі вартае ў вачах свету. Але Бог сёння просіць кожнага з нас і кажа: чалавек, павер, што так будзе лепей. І паказвае перспектыву вечнага жыцця. Мае дарагія, таму варта заўсёды і свае ўчынкі, сваё жыццё, праўда, і сваё аднясенне да другога чалавека таксама можа мераць мераю вечнага жыцця. Калі мы чалавеку хочам дапамагчы, ну то як мы хочам дапамагчы? Чым мы хочам дапамагчы? Чи мы хочам дапамагчы яму уладкавацца ў гэтым свеце больш спрытна так? Але чым? Коштам граху, коштам парушэння Божых наказаў, коштам крыўды, учыненай Богу. Ну то гэта, напэўна, у перспектыве вечнага жыцця не дапамога. Ёсць такое, правда, медвежья услуга, часам кажуць. І нам можа часам здавацца, што гэта не так. Але жыццё вельмі часта паказвае, што гэта насамрэч так. А перспектыва вечнасці гэта растлумачыць нам яшчэ больш. Таму, мае дарагія, да чаго хацеў бы заахвоціць сёння? Можа, часам, калі мы молімся, варта, каб у нашым жыцці была, у нашых малітвах была такая інтэнцыя, каб, Пане Божа, навучы мяне глядзець на гэты свет тваімі вачыма. Растлумач мне тваю логіку жыцця. Не толькі, каб я яе пачуў, а каб я дзесьці ў глыбіні душы пераканаўся, што вось менавіта так. Вось гэты момант называецца зразумеў, можа. Бо можна чуць, але не разумець. Таму няхай вось гэтая малітва будзе ў нашым жыцці. Пане, навучы мяне глядзець на гэты свет тваімі вачыма. Навучы мяне думаць падобна, як думаеш ты. Навучы мяне мераць жыццё, мае ўчынкі, учынкі іншых людзей тваёй логікай, тваімі катэгорыямі, тваёю праўдаю. Навучы мяне любіць цябе так, як ты гэтага варты. І гэта не значыць, што ад гэтага мы будзем менш любіць нашых блізкіх, родных. Не. Напэўна, любоў да Бога навучыць нас яшчэ больш і яшчэ дасканалей любіць нашага бліжняга. Амен. Боже, заплаць. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку хросту, да іх бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у таямніцы тваёй смерці і ўваскрашэння ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да святога касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі твайго Євангелія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся, каб пра святасць жыцця ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас ты аднавіў ласку святога хросту. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя. Пане Боже, усемагутны, ты паслаў свайго адзінароднага сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтыя дзеці сустрэнуцца са спакусамі гэтага свету і павінны будуць змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе моцаю мукі ў воскрашэння Твайго Сына, ачысці іх ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю, няспынна ахоўвай іх на жыццёвым шляху. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала табе навекі. Божа, ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Божа, ты праз Духа тваёй любові, якога ўліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў тваім спакоі. Божа, ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Хрыста, твайго Сына. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаныя ёю слугі твае, якіх у веры касцёла ты паклікаў да крыніцы адраджэння, мелі жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Пытаюся кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб вашыя дзеці прынялі хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам толькі што з вамі вызналі?
Усемагутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народу, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амін. Дарагія дзеці, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Белую адзежку ручай. Не, просто на ребеночка. Крестные папы, зажигаем свечки. Бацькі і хросныя, беремся за свечачку. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрыста, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Co przyrzekł Bogu przyjście raz, dotrzymać pragnę szczerze. I w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościół
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty przez sakramentalne znaki dokonujesz dzieła zbawienia. Spraw, aby nasza posługa była godna ofiary, którą składamy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to cudownie sprawił, że przez wielkanocne misterium zostaliśmy uwolnieni z jarzma grzechu i śmierci i wezwani do chwały. Jesteśmy bowiem plemieniem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem odkupionym i wszędzie głosimy wszechmoc Twoją, Boże, który nas wezwałeś z ciemności do Twojego przedziwnego światła. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, święty, święty. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, by Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o nowochrzczonych, których dzisiaj przez chrzest zostali włączeni do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szli za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi
i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem, Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Bóg kiedyś stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie.
nauczył, że Pan Bóg kocha nas. Wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Zostań wśród nas na zawsze już. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Za to, że dałeś nam wiarę. Za to, że dałeś nam miłość. Za to, że dałeś nam siebie. Ty nam przebaczasz grzechy. Módlmy się, Boże nasz Ojcze, spraw niech święta hostia, którąśmy ofiarowali i przyjęli, odnowi nasze życie, abyśmy nieustannie, zjednoczeni z Tobą w miłości, przynosili owoce trwające na wieki, przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у панядзелак урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. Імшы ў нашым касцёле о гадзінах 8, 10 і 18:30. Таксама ў гэты дзень адпуст у парафіі ў Барунах.
Святая імша адпустовая о гадзіне 14. Ksiądz proboszcz сардэчна запрашае. У аўторак заканчэнне чэрвеньскіх набажэнстваў. У чацверг 2 ліпеня, першы чацверг месяца, вячэрняя святая імша будзе цэлебравацца у інтэнцыі аб пакліканнях. Пасля імшы выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і малітвы аб пакліканнях. У пятніцу 3 ліпеня свята святога Тамаша Апостала. Таксама гэта першая пятніца месяца набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста. Пятніца і субота 3-4 ліпеня адбудуцца урачыстасці Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, каралевы Беларусі. Хто хацеў бы, мае такое жаданне, буцлаўская святыня усіх будзе рада бачыць. Прыпомню, што там у нас яшчэ фігура стаіць з буцлаўскай святыні, якую ksiądz proboszcz прасіў дапамогі ў аднаўленні, там пры ёй ёсць скарбоначка, калі хто хацеў бы, можна было б нешта ахвяраваць. У суботу, першая субота месяца, набажэнства да беззаганнага сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. У нядзелю 5-га, першая нядзеля месяца, пасля святой імшы гадзіне 8, адарацыя Найсвяцейшага сакрамента, пасля імшы гадзіне 10, эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. Таксама ў гэты дзень адпуст у Жупранах, святая імша ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла а гадзіне 11. Таксама пробач сардэчна запрашае. Сёння таксама о гадзіне 15:30 адпустовая святая імша ў Граўжышках у гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. У чацверг святая гадзіна ад 23 да паўначы. Вечерние імшы, прыпамінаем, у нашым касцёле у будні дзень цэлебруюцца о гадзіне 18:30. У гэтым годзе з нашай парафіі пойдзе пілігрымка ў санктуарыі Маці Божай у Тракелях. Пілігрымка адбудзецца з 8 по 10 ліпеня. Заахвочваем усіх жадаючых прыняць удзел у гэтай пілігрымцы. Хто не можа прыняць усе 3 дні, то можна прайсці адзін дзень, які-небудзь далучыцца да гэтага пілігрымага шляху і ахвяры пілігрыма. Запісацца можна до конца чэрвеня, там на парафіяльных аб'явах ёсць інфармацыйны плакат, номер тэлефону, не абавязкова кудысьці ісці, можна напісаць і у адказ скінуць запрашэнне да групы, куды можна далучыцца. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні, якія прыносіце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі. Таксама за тыя ахвяры, якія складаеце на плебаніі для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца ў нашай парафіі Алексей Ордаш і Карына Данілевіч. Абодва ашмяны. Артём Булаўскі і Дар'я Барадулька ашмяны. Уладыслаў Тулько ашмяны і Ангеліна Варанецкая маладзечна. Усе аб'ява другая. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Леонид Гарлукович 83 гады. Ірына Акулінская 97 гадоў. Альберт Макевич 83 гады. Ганна Тарашкевич 80 гадоў. Віктор Гаулас 60 гадоў. Вечны адпочынак рачым даць Пане. A światłość wiekuista niech im świeci i niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым новоразпачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. По Твоя оброна uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Віншую яшчэ раз бацькоў і хросных новаахрышчаных дзетак. Віншую таксама з новымі заданнямі, якія прынялі ў сваім жыцці, выхаванні іх у веры. Няхай Бог благаслаўляе у гэтым бацькоўскім адказным выхаванні. Таксама
Пасля благословлення будзе выстаўленне найсвяцейшага сакраменту. Прачытаем літанію да найсвяцейшага сэрца Езуса Христа. Pan z wami, I z duchem Twoim. niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostio godna czci, salut do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, serce Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, serce Jezusa w ulonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, serce Jezusa со Słowem Bożym istotno zjednane, serce Jezusa bezmierznej wieliczy, serce Jezusa świątynia Boga, serce Jezusa siedziba Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej brama nieba, serce Jezusa pałymnieючее wogniszcze miłości, serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, serce Jezusa dobryni i lubowi pełne, serce Jezusa усіх цнотаў глыбіня бездонная, serce Jezusa усялякай хвалы найдастойнейшае, serce Jezusa waladary zjednania усіх sercаў, serce Jezusa, у якім усе скарби мудрості і умілості, serce Jezusa, у якім уся паўната божства, serce Jezusa уподобання Айца Небеснага, serce Jezusa з паўнаты якога ўсе мы атрымалі, serce Jezusa прага адвечных вышыняў, serce Jezusa цярплівай і вялікай міласэрнасці, serce Jezusa шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, serce Jezusa крыніца жыцця і святасці, serce Jezusa умилостивлення за грахи наши, serce Jezusa наполненное знявагами, serce Jezusa злочинствами нашими змученное, serce Jezusa послухмяное жно до смерти, serce Jezusa дзідой пробитое, serce Jezusa крыніца усялякага суцяшэння, serce Jezusa życiою воскрешение наше, serce Jezusa супокой и поjednanie наше, serce Jezusa живая ахвяра за грахи наши, serce Jezusa збавление тых, кто на Тебе спадзяецца, serce Jezusa надзея тых, хто ў Табе памірае, serce Jezusa радасць усіх святых, Баранку Божий, які береш на сябе грахи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які береш на сябе грахи свету,
Выслухай нас, Пане. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, Езу тихий и покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, усемагутны вечны Божа, глянь на сердце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складае Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живе и владарит на веки вечные. О Езу наймилейший откупитель роду людского, глянь на тых, кто покорно схиляется до подножа Твоего алтара. Мы Твоя уласность и Тебе належить хочем. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца свайго. Валадаром будь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна ўчарня і адзін пастар. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб па ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навеки. Амен. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz, niech przed Nowym Testamentem co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu, dzięki czci. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłaś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czci otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię Ciebie, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz. Wielbię Ciebie,
Wielbię Ciebie. Pobłogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają.